У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Гэтую святую імшу ахвярую за памерлага Стэфана Августиновича у 20 год пасля смерці. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, вельмі вялікая вина, яму прашу найсвяцейшую всіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты блукаючым паказваеш святло Твоей праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу, дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні пэўны чалавек з дому Левія пашоў і ўзяў сабе жонку з дачок Левія. І яна зачала і нарадзіла сына. І ўбачыла, што ён прыгожы, і хавала яго 3 месяцы. А калі больш не магла хаваць яго, узяла кошык з трыснягу, накрыла яго жывіцаю і смалою і, паклаўшы туды дзіця, паставіла ў трыснягу на беразе ракі. А сястра дзіцяці стала здалёк, каб даведацца, што з ім здарыцца. Тым часам дачка фараона сышла ўніз, каб выкупацца ў рэчцы, а служанкі яе хадзілі па ўзбярэжжы ракі. Калі яна заўважыла ў трыснягу кошык, паслала адну са служанак сваіх прынесці яго. Адкрыўшы, яна ўбачыла дзіця, хлопчыка, які плакаў, і пашкадавала яго, кажучы: «Гэта адно з габрэйскіх дзяцей». Тады сястра хлопчыка сказала дачцэ фараона: «Хочаш, я пайду і паклічу табе карміцельку з габрэек, якая зможа выкарміць для цябе дзіця». Тая адказала: «Ідзі». І пайшла дзяўчына і паклікала маці немаўляці. І сказала ёй дачка фараона: «Вазьмі гэтага хлопчыка і выкармі яго для мяне, а я буду плаціць табе». І ўзяла жанчына хлопчыка і выкарміла яго, а калі ён падрос, перадала дачцэ фараона. І тая прыняла яго як сына і назвала яго Маісеем, бо казала: «Я дастала яго з вады». Калі Маісей вырас, ён аднойчы выйшаў да братоў сваіх і ўбачыў, як іх прыгнятаюць. Убачыў таксама, як егіпцянін б'е аднаго з габрэяў, братоў ягоных. Паглядзеўшы навокал і не ўбачыўшы нікога, ён забіў егіпцяніна і схаваў яго ў пяску. Прыйшоўшы ў наступны дзень, ён убачыў, як сварыліся 2 габрэі, і сказаў вінаватаму: «Чаму ты б'еш бліжняга свайго?» Той адказаў: «Хто паставіў цябе кіраўніком і суддзёю над намі? Ці ты хочаш забіць мяне, як забіў егіпцяніна?» Майсей спалохаўся і сказаў: «Напэўна, стала вядомай справа тая». Калі фараон пачуў пра гэта, ён спрабаваў забіць Майсея,
Але Майсей уцёк ад яго і пасяліўся ў зямлі Мадыян. Гэта Слово Божае. Шукайте Бога, и оживе сердце ваше. Шукайте Бога, и оживе сердце ваше. Я заграз у глибокой багне, и не маю под ногами опоры. Увайшоў я в водные глыбіні, и поток захапіў мяне. Я узношу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Пачуй мяне ў вялікай сваёй міласэрнасці, у праўдзе Твайго збаўлення. Я ж бедны і пакутую, дапамога Твая Божа няхай падтрымае мяне. Я буду славіць імя Божае, удзячным спевам буду звялічваць Яго. Убачаць убогія і усцешацца, і ажыве сэрца тых, хто шукае Бога. Бо Пан слухае бедных і не пагарджае вязнямі сваімі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не рабіце сёння жорсткімі сэрцы вашыя, але слухайце голас Пана. Пан з вамі. Чытанне Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус пачаў дакараць гарады, у якіх адбываліся найбольш ягоных цудаў за тое, што яны не пакаяліся. Гора табе, Харазін, гора табе, Бетсайда, бо калі б у Тыры і Сідоне былі ўчыненыя цуды, якія адбываліся ў вас, яны б даўно ў мешкавіне і попелі пакаяліся. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону, чым вам. А ты, Кафарнаум, ці ўзвысішся да неба? Ты не зрынешся да пекла. Бо калі б у Садоме былі ўчыненыя цуды, якія адбыліся ў табе, ён застаўся б да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі Садомскай, чым табе. Гэта слова Пана. Як нараджаюцца паданні, легенды і гэтак далей, ведаеце? Не ведаеце, а я учора якраз сустрэўся з тым, як гэта ўсё нараджаецца.
Вчора ўжо так даволі позна, якіх можа ў 7, прыехалі турысты, ну, не вельмі далёка, з Крулеўшчыны. Ну і кажуць: слухайце, мы тут чулі пра ваш крыж, што ён прыплыў па рацэ. Раскажыце, як гэта адбылося, як ён так прыплыў па рацэ. Зразумелі, пра што ці не? Зразумелі, да? Бо ведаеце, ну, прыплыў па рацэ, праўда, да? Сплавілі. Да лодкі прыцапілі і сплавілі. Толькі ж, як звычайна гэта бывае, людзі нешта не дачулі, нехта не так перасказаў, і ўжо атрымалася, што гэты крыж сам прыплыў па рацэ. Не з лодкай, без нічога, але сам прыплыў па рацэ. І такіх, напэўна, рэчаў даволі шмат ёсць у кожнай мясцовасці, можна з гэтым сустрэцца. І вельмі часта гэта ўсё будзе больш-менш падобна паміж сабой. Зрэшты, і калі мы глянем на Святое Пісанне, асабліва на кнігу быцця і кнігу зыходу, мы можам убачыць, што у гэтых кнігах вельмі шмат ёсць падобнага да паданняў, да легенд міжрэчча, Месапатаміі, па-рознаму называюць гэты рэгіён, гэта рэкі Тыбр і Эфрат. І ў гэтых межах стварыліся першыя такія эпасы. Напэўна, найбольш вядомы з гэтых эпасаў эпас пра Гільгамеша. Нават імя яго лёгка запомніць, бо шмат разоў ён сустракаецца. І ў гэтым эпасе цікава расказваецца пра гэта Гільгамеша. На пачатку расказваецца пра тое, як ён, яго нараджэнне якім было. І гэтая гісторыя вельмі блізка да той, пра якую чуем сёння ў кнізе зыходу. Вельмі блізка, таксама ёсць гэтая карзіна, таксама ёсць гэты пераслед і гэтак далей. Пасля, калі чытаць зноў жа гэты эпас пра Гільгамеша, мы можам сустрэцца з вялікім патопам, які адбываецца, які знішчае абсалютна ўсё. І гэта таксама гісторыя, якую мы сустракаем у Святым Пісанні. І гэта азначае не тое, што гэтыя рэчы ўжо не важныя, яны не маюць значэння. Хутчэй, гэта падкрэслівае тое, якую ролю Бог выбірае для таго альбо іншага чалавека, для той альбо іншай падзеі. Бо далей усё, што мы чуем пра Маісея, напэўна, з'яўляецца фактам гістарычным, бо чуем, як ён уцякае ў пустыню, дзе знаходзіць сабе жонку, дзе знаходзіць сабе новую сям'ю. Пазней мы чуем, як там Бог аб'яўляецца яму ў гэтым кусце, які гарыць, а не згарае. Пазней мы чуем, як Бог кажа яму, што ён, Маісей, павінен пайсці разам са сваім братам Ааронам, пра якога не чуем, як ён выжыў падчас гэтага пераследу, але, напэўна, спосабы розныя былі. І каб пайшоў да фараона і сказаў, што трэба гэтаму народу, выбранаму народу, народу Божаму, выйсці з егіпецкай зямлі. Там спачатку нават не выйсці, а толькі прынесці ахвяры ў пустыні, але пазней ужо выйсці. І гэтымі такімі эпізодамі падкрэсліваецца якраз тое, наколькі гэта важная справа для Бога, як Бог выбірае чалавека. Канкрэтна тут Маісея, які пазней становіцца тым, на якім абапіраецца увесь закон, усе прарокі. Бо пазней мы сустракаем гэтага ж Маісея, пра якога сёння чуем розныя рэчы. Мы яго сустракаем на гары Сінай, дзе ён ад Бога прымае гэты запавет ад імя народа, з Богам заключае запавет, прымае гэтыя скрыжалі запавету, гэтыя запаведзі, якія Бог дае свайму народу, першыя з якіх няма іншых багоў апроч мяне, толькі мне служы. І сапраўды гэтымі эпізодамі падкрэсліваецца гэтае значэнне, гэтая роля Маісея ў гісторыі збаўлення, у тым, як Бог
выбірае свой народ і фармуе яго да таго, каб ён быў заўсёды верным запавету, які заключыў. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які нясе радасць церпячым і дае надзею прыгнечаным, прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб дары, які ён атрымаў ад Хрыста, захвоцілі яго да адданага служэння Богу і людзям. Цябе просім. Молімся за святога Яйца, каб Бог узнагародзіў яго за працу сваім шчодрым благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб іх ахвярная праца была сустрэта з разуменнем і прынесла добры плён. Цябе просім. Молімся, просячы аб патрэбных Божых ласках і апецнасцейшай Панны Марыі для Вольгі і яе нованароджанага дзіцяці. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца на канікулах, каб новыя знаёмствы пашырылі іх кругагляд і наблізілі да Бога. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы, спазнаючы Божую дабрыню, маглі сведчыць аб ёй сярод нашых бліжніх. Цябе просім. Молімся за памерлага Стэфана, просім, каб міласэрны Отец адчыніў для яго брамы свайго валадарства. Цябе просім. Добры Божа, Твае дары няспынна нас узбагачаюць, учыні, каб нашыя сэрцы штораз больш напоўніліся Тваёй любоўю. Праз Хрыста, Пана нашага. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары свайго касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывой верою вызнаём яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Сам на вышынях, благословленный Той, ходить во имя Пана.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Стэфана, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету, дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутнае, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятуючы збавенныя запаведзі, Божым настаўленнем навучаныя, асмеліваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. Але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам.
просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Умацаваныя Тваімі дарамі просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог усемогутное, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михаиле, у гэтым набажэнстве молімся, просячы о патрэбных Божых ласках для Максима, Дмітрыя, Ульяны, Софіі, Ірыны, аб патрэбных ласках для Вольгі і яе нованароджанага дзіцяці. Кірэ Лейсон, Хрыста, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Троица Адзіны Божа, Святая Марыя без граху першароднага зачатая, Святы Антонію пабожнай сям'і народжаны, Святы Антоній, які пагрэбаваў светам, Святы Антоній, напоўнены дарам любові, Святы Антоній, аздоба каталіцкага касцёла, Святы Антоній, лілея цнатлівасці, Святы Антоній, пярліна ўбоства, Святы Антоній, слава горада Падуі, Святы Антоній, аздоба закону братоў меншых, Святы Антоній, палаючая паходня, Святы Антоній, гонар італьянскай зямлі, Святы Антоній, абаронца прыгнечаных, Святы Антоній, руплівы ў імкненні да святасці, Святы Антоній, самаадданы прапаведнік, Святы Антоній, які нястомна навяртаў грэшнікаў, Святы Антоній, які цудоўным чынам вяртаеш згубленыя рэчы, Святы Антоній, надзейная ахова тых, хто табе даручаны, Святы Антоній, праваднік душаў, Святы Антоній, люстра пакоры, Святы Антоній, непрыяцель грахоў, Святы Антоній, надзвычайны ў мудрасці, Святы Антоній, узор стрыманасці, Святы Антоній, узброены справядлівасцю, Святы Антоній, нястомны ў абвяшчэнні Евангелля, Святы Антоній, суцяшэнне засмучаных, Святы Антоній, роўны прарокам, Святы Антоній, самаахвярны апостал, Святы Антоній, мучанік пакаяння, Святы Антоній, аздоба святых веравызнаўцаў, Святы Антоній, прыклад цнатлівасці, Святы Антоній, які радуешся вечнаму благаслаўленню
ад гневу найвышэйшага суддзі, каб мы заўсёды жылі ў асвячальнай ласцы, каб мы падчас жыцця цешыліся жаданым спакоем, каб мы ўсе атрымалі тое, аб чым Цябе пакорна просім, каб Найсвяцейшая Панна правяла нас да свайго Сына, каб Пан Бог меў ласку адпусціць нам правіны нашыя, каб Пан Бог меў ласку кіраваць сваім святым касцёлам і захаваць яго ў супакоі, каб Пан Бог меў ласку захаваць усіх людзей у сваёй ласцы, каб Пан Бог меў ласку даць усім верным памерлым вечны адпачынак, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, святы Антоній. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты даў свайму народу святога Антонія Падуанскага, слаўнага прапаведніка і заступніка убогіх, ученіка праз яго заступніцтва мы жылі згодна з Евангеллем і ва ўсіх жыццёвых цяжкасцях зведалі Тваю дапамогу. Праз Хрыста, Пана нашага. Спадзяючыся на Твоё святое заступніцтва і вялікія заслугі, давяраемся Табе, святы Антоній, шчыра просячы, узглянь на тых, хто моліць Цябе аб дапамозе і апецы, выслухай нашыя просьбы, якія мы са шчырым даверам узносім да Цябе, і прымі іх глыбока ў сваё сэрца, каб мы маглі атрымаць усё тое, аб чым просім Бога праз Тваё заступніцтва. Дазволь нам належыць да ліку тых, каго Ты асабліва любіш і ахоўваеш, каб ва ўсіх патрэбах нашых мы маглі знаходзіць у Цябе прытулак. Будзь дапамогай суцяшэннем нашым, не пакідай нас без сваёй шчодрай апекі і разам з патрэбнымі ласкамі і дабрадзейнасцямі выпрасі нам у владара нябеснага ласку вытрымкі ў праведнасці, каб мы маглі дасягнуць неба і з Табою вечна праслаўляць Божую міласэрнасць. У імя Отца і Сына і Духа Святога.